Так, дык вось, мы спыніліся на тым, што у Владзіміра Караткевіча выйшла першая кніга вершаў. Некаторыя крытыкі да яго паставіліся не вельмі добразычліва. І наш герой вырашыў за лепшае з'ехаць у Маскву, вучыцца там. Вучыцца пашыраць свой адукацыйны ўзровень, вывучаць нешта новае. Ён актыўна перапісваўся з Янкам Брылём. І вось у лісце да Янкі Брыля ў пачатку кастрычніка 58 года ён шчыра прызнаваўся: атрымалася так, што Масква проста жарэ чалавека. І вось я цэлы месяц хадзіў з раззяўленай зяпай па музеях, парках, канцэртах. Быў паўсюль, ад нарады славістаў, дзе хвіліны 3 размаўляў з Глебкам, і да блытаных завулкаў за Масквой ракой. Паўсюль сляды мінулага. І ён расказвае, як ён вывучае гэтую старадаўнюю Маскву ўздоўж і ўпоперак, нават будучы хворым, вось, што яго ўсё цікавіць, яго цікавіць беларускі след у Маскве, скажем так. І далей, калі ён будзе пісаць свой выдатны раман «Каласы пад серпам тваім», там гэтая тэма таксама будзе, там таксама беларусы будуць і ў Маскве знаходзіцца, і ён будзе апісваць і яе са свайго цікавага беларускага гледзяшча. Вось з Янкам Брылём Караткевіч сябраваў доўгі час. Сяброўства пачалося з канца 50-х гадоў і доўжылася да самай смерці нашага героя. Янка Брыль гэты беларус, які паказаў па-новаму, абнавіў наш раман, стварыўшы дзівосны твор «Птушкі і гнёзды», дзе апісваў не нашыя калгасы, не нейкія там камуністычныя святы, не нешта яшчэ такое дрындушачна-савецкае. Брылі абнавіў наш раман тым, што паказаў беларуса за кратамі, беларуса ў палоне, беларуса ў нямецкім палоне, але які не губляе сваю годнасць. Гаворка вядзецца пра «Птушкі і гнёзды». Брыль, які перадусім выступаў за тое, каб наша проза была не шматслоўнай, каб слова ў прозе было эканомным, каб мы больш ішлі да Еўропы, а не да такой псеўдаэпапейнай былбатлівасці. Ён быў унікальны празаік, і Караткевіч многаму вучыўся ў Брыля. Перадусім стылю, перадусім таму, што кожная фраза павінна несці пэўны змест, перадусім, што нельга ўпадаць у празмерную апісальнасць там ці ў любую іншую празмернасць. Сам Караткевіч любіў празмернасці, любіў некую барочную выкрунтасістасць, але Брыля ён слухаў, і яны з ім сябравалі праз многія і многія гады. Вось ён апісвае Маскву з вялікім захапленнем, таму што там, як я сказаў, ён для сябе ўпершыню адкрыў мастацтва Босха, мастацтва Брэйгеля, імпрэсіяністаў глядзеў жыўцом, Рэнуар, Эдгар Дега, постімпрэсіяністы, Поль Гаген, Вінсент ван Гог. Гэта ўсё было вельмі важна для Владзіміра Караткевіча. Гэта ўсё затым стала зместам яго новай паэзіі, новай лірыкі, прозы, скажем так. Ён это ўсё ўбірае ў сябе. У гэты ж самы час паралельна пра яго крытыкі ў Беларусі пішуць самыя розныя крытычныя выказванні. Алесь Якімовіч, класік дзіцячай літаратуры, вось адзін з першых рэдактараў часопіса «Беларускі піянер», аўтар усіх фактычна за савецкім часам апрацаваных беларускіх народных казак, дастаткова станоўча ацэньвае Владзіміра Караткевіча. І ўвогуле пісьменнікі старэйшыя да Караткевіча ставяцца дастаткова добра. Прыгадаем, што яго абараняў і Пятрусь Броўка, і той самы Глебка так з павагай выказваўся пра наша герой, і Якімовіч. Вось Караткевіч это прыемна. Але разам з тым былі і тыя, хто яго кусаў, былі і тыя, хто яго стараліся падкалоць, былі і тыя, хто стараліся знайсці ў яго рамантычна-гістарычна-баладных рыфмаваных гісторыях нешта такое, што шкоднае нашаму сённяшняму часу. І калі Караткевіча падкалывалі, ён згадываў, конечно, што паралельна ж у гэты самы час, у гэты самы момант падобнае ж толькі ў значна большых памерах адбывалася з Барысам Пастарнакам. У гэты самы час Барыс Пастарнак, які атрымаў нобелеўскую прэмію за свой раман «Доктар Жывага», які затым у 65-м годзе экранізуе ангельскі рэжысэр Дэвід Лін, ён у гэты час называўся і ў «Праўдзе», і ў іншых газетах не больш не менш як літаратурны сарняк, вось, як рэакцыйны творца.
які заслугоўвае толькі единодушного осуждения. І ў гэты момант, калі Караткевіч вучыцца ў літінстытуце, все, конечно ж, абмяркоўваюць тое, што адбываецца з Пастарнакам. Караткевіч глядзіць, што гавораць пісьменнікі нашыя пра яго, як выказваюцца пра Пастарнака там старшыя машыністы экскаватара, напрыклад, Філіп Васільцов, назваўшы Пастарнака лягушка в балоце. І для Караткевіча гэта сігналы, што тая самая хрушчоўская адліга, тое самае тыя самыя паслабленні, тая самая дэмакратызацыя, якая пакуль што здаецца яшчэ ёсць, яна ўжо паціху пачне згортвацца і паціху пачнуцца замарозкі. Вось замаразкі пачнуцца. І нездарма ж у 1962-63 годах Мікіта Сергеевич Хрушчоў абрынецца на савецкую інтэлігенцыю, на савецкіх мастакоў, на савецкіх празаікаў, абрынецца на іх за тое, што яны не славяць наш цудоўны сацыялістычны, выбачаюся, пачнуцца у нас дождь все мацнее і мацнее. Замаразкі у нас пачынаюцца, все. Пачнуцца змрочныя часы для нашай інтэлігенцыі. Это будзе вельмі хутка. Вось. І, дарэчы, хочу адразу сказаць, што гэтыя самыя замаразкі, яны пачаліся не пры Брежневе, не пры Леоніду Іллічу Брежневе, а пры Мікіту Сергеевичу Хрушчове. Таму што Хрушчоў, напалохаўшыся той свабоды, якую ён даў, напалохаўшыся таму, што пры ім пачалася некая такая свабода і ў творчасці, і ў форме, і ў кіно, і ў тэатры, шмат у чым, ён гэта напалохаўся. І ён першы ў 62 годзе і пачатку 63 пачаў гаварыць, што не ўсё кепска было пры Сталіну, вярнуў да ягоных метадаў. І мы не ведаем, да чаго б далей ўсё б развівалася, калі б 64 Леонид Ильич Брежнев, скажем так. Таму што ў Хрушчова пачаліся дастаткова такія крутыя адносіны да любой творчай інтэлігенцыі, скажем так. Але пакуль што 58 год. Пакуль што толькі вораг ні Евтушенко, ні Вознесенскі, ні нашыя пісьменнікі, у тым ліку Іван Шыгрыну альбо Іван Пташнікаў. Вось пакуль што вораг толькі цікавы, пра асаблівасць яго паэтычнага голаса гаворыць Алесь Яскевіч, малады таленавіты крытык. Але гэты Яскевіч пачынае упікаць Караткевіча, што ў яго творах мала сучаснасці, мала ўвагі да сучаснага чалавека, што ён хаваецца ў сівую, але разам з тым трэба а не апяваць толькі. Больш лае Караткевіча Рыгор Бярозкін. А Рыгор Саламонович Бярозкін гэты унікальны беларускі крытык, які быў вязень сталінскага гулагу з 40-го года по 41 і затым пасля вайны з 47-го года по 55. Гэты смелы, цудоўны, такі зусім свабодалюбівы пісьменнік, але ён меў сваіх любімых творцаў. Ён любіў Алексея Пысіна, ён любіў Куляшова, ён любіў пісьменнікаў сучасных, рэзкіх, такіх як Пімен Панченка, крыху публіцыстычных. Вось. Яму не падабалася шматслоўе Караткевіча, яму не падабаліся ягоная такая літаратурныя адсылы то да Шиллера, то да Шекспіра, то да какога-нибудь там нашага, там Францішкі Уршулі Радзівіл, скажем. Ён гэта ўсё, аналізуючы ў першую кнігу, казаў, што ўсё это літаратуршчына, і у гэтым няма адметнасці Караткевіча, а ў гэтым ягоная несамастойнасць. І трэба Караткевічу пра нешта думаць, а дакладней думаць пра тое, кажа Рыгор Саламонович Бярозкін, каб адкінуць всю гэтую захапленне мінулым, а пісаць пра сваё, пра новае, што называецца. І Караткевіч все это, конечно ж, злавала. Караткевіч все гэта раздражняла. І ён нават сам у гэты перыяд піша артыкул у Лім, дзе гавораць пра тое, што паэзія мусіць быць рознай. То нельга пісаць толькі пра штосьці адно. Але Бярозкін яму зноў адказ нешта гаворыць. Словом, гэта быў час, калі самыя розныя крытыкі аб'ядноўваліся альбо раз'ядноўваліся вакол творчасці гэта 28-гадовага аўтара, скажем так. Вось.
Забыты Іван Кудраўцаў лае Караткевіча, зноў жа за тое, што і Бярозкін, толькі менш таленавіта лае. Таму гэта быў перыяд такой вось крытычных пікіровак, крытычных войнаў, скажам так. Вось. І гэта было, конечно ж, цікава. Але Караткевіч быў у Маскве, і Караткевіча цікавіла штосьці іншае. Караткевіча цікавіла адкрыццё новага метаду. Метад, які называецца метад гістарычнага пераапранання. Пра гэта ён гаварыў свайму сябру Владзіміру Калесніку. Владзімір Калеснік гэта быў журналіст, публіцыст, адзін з аўтараў дакументальнай кнігі «Я з вогненнай вёскі», дзе ён разам з Алесем Адамовічым і Янкам Брылём ездзіў па Беларусі і запісваў гэты страшны вопыт людзей, якія выжылі пасля таго, як нацысты палілі іхнія вёскі. Караткевіч гаварыў Калесніку пра тое, што наш час он заўсёды, можна сказаць, змрочны. Толькі гэта змрочнасць, гэтая аўтарытарнасць, якая часам перакрочвае ў таталітарнасць рэжыму, яна асветліваецца рознымі пражэктарамі. То крывава-чырвоным, то быццам бы жоўценька-залатым такім, то нейкім халодным, але спакойным. Святло як бы рознае, а сутнасць адная ж. І каб гэтай сутнасці ўратавацца, і каб не стаць прыстасаванцам гэтай сутнасці, казаў Караткевіч, мы, пісьменнікі, павінны пісаць праўду. Але праўду ў лоб пісаць нельга, і таму мы мусім выкарыстоўваць метад гістарычнага пераапранання. Альбо проста метад творчага пераапранання. Калі мы быццам бы гаворым пра штосьці мінулае, а гаворым пра наш час. Але каб да нас не магла дакалупацца крытыка. Вось. І Караткевіч гэта, жывучы ў Маскве, актыўна гэты метад распрацоўваў і шукаў, як можна найбольш ярка пра гэта гаварыць. Калесніку гэта падабалася. Калеснік сам абараняў Караткевіча і ад Бярозкіна, і ад многіх іншых. Вось. І ён быў саюзнікам Караткевіча. І яшчэ адным з саюзнікаў Караткевіча, нечакана у нейкім сэнсе, быў Васіль Быкаў. Акурат у пачатку 59-го года Караткевіч святкаваў тое, што адзін з лепшых, як ён лічыў і справядліва лічыў пісьменнікаў, маладых пісьменнікаў Васіль Быкаў прыняты таксама вось у саюз пісьменнікаў. З Быкавым яны часта сустракаліся, і, напрыклад, у 80-м годзе, калі яны адпачывалі ў Піцундзе, у іх цэлы быў такі фотарэпартаж, гэта Караткевіч, гэта Быкаў, і на адвароце кожнага з фотаздымку у Караткевіча былі такія ёмкія назвы. Напрыклад, мяркуюць па пузе аб членстве ў саюзе. І вось наш Владзімір Семёнавіч і Васіль Уладзімірович. Альбо вось яны пераходзяць дарогу, і верш Караткевіча. У шынок патаемны два тыпы з дом творчасці шпарка ішлі, без чачы было ім паныла на гэтай піцунскай зямлі. Ну і далей Владзімір Семёнавіч, Васіль Владзімірович і жонка Быкава, вось яны ўжо п'юць гэтую, магчыма, чачу. І як тут не згадаць, што за год да гэтага, у 79-м годзе, калі выйшаў раман Караткевіча, ягоны дэтэктыў, апошні выдадзены дэтэктыў «Чорны замак Альшанскі», то там героі згадваюць беларускіх літаратараў, і вот такі ёсць дыялог. Ну, вось якой ты, Міхась, думкі пра Быкава. А нічога, не выдумляе. Відаць, што сербануў гэтай ваеннай раскошы аж па пілотку. Не тое, што нейкі піша, як Саня лазенным венікам роту немцаў разагнаў з танкамі. Ну, а гэты Караткевіч, спытаў Шаблыка. А нішто сабе, толькі чумавы нейкі, дурашны, левай рукой правае вуха цераз галаву чухае, ніколі не ведаеш, чаго ад яго чакаць. Вот такая іранічная самаатэстацыя Караткевіча, як ён сам себе атэставаў, але галоўнае тут, што я арыгінал, вы не ведаеце, чаго ад мяне чакаць, і Васіль Быкаў, які не выдумляе, а стараецца пісаць праўду. Скажам так, нават у самыя творча неспрыяльныя перыяды, як позні хрушчоўскі перыяд ці позні брэжнеўскі перыяд, скажам так. Яны сябравалі. І таксама ёсць адзін вершык, прысвечаны Быкаву, які склаў Караткевіч, адзін з моих любімых. Сугумская застольная спявалася каля малпоўні. Васыль геніальчык, Васыль абезьянчык, Васыль наш любімчык, Васыль наш інжырчык, Васыль сімпатычка, Васыль мая птычка. Недалёка ад гэтай цудоўнай рэстарацыі была малпоўня,
такі, я б сказаў бы, невялічкі зоапарк, дзе былі самыя розныя малпы. Ну, конечно ж, не было там арангутанаў ці якіх шымпанзе, але былі макакі, былі капуцыны, так, было яшчэ там пару розных такіх малпачкаў. Караткевічу яны вельмі падабаліся. Яму падабалася, як яны там галёкалі, спявалі, нешта гаварылі. Ён на рукі іх браў, і хаця его папярэджвалі, што малпа можа укусіць, але Караткевіча не кусалі. Бо, як мы памятаем, жывёлы яго любілі. Вавёркі самі ішлі ў рукі, малпы ішлі, сабакі яго любілі, кошкі і гэтак далей. Таму гэта было любімае месца, дзе можна было выпіць чачу побач з малпачкамі. І калі разам з ім быў Васіль Быкаў, гэта было вялікае вялікае шчасце. І вось яны таксама ў Беларусі. Ось тут. А это мне падабаецца. Гэта Васіль Быкаў і подпіс. Тут твару няма, але гэта Быкаў, калі ён кагосьці ці штосьці пстрыкаў, скажам так. Вось. Так што умеў Караткевіч адпачываць, падабалася яму адпачываць з добрымі, файнымі людзьмі. І, дарэчы, адзін з апошніх вершаў Владзіміра Караткевіча, вядомы нам, напісаны незадоўга перад яго смерцю, верш 19 чэрвеня 84 года, прымеркаваны да 60годдзя Васіля Быкова. Час стагоддзя касой сцінае, веры, царствы, догмы ідуць да ценяў. Усё мінае, гонар не мінае, бо народжаны адным сумленнем. Калі сонца выб'ецца з туману, толькі іх і ўспомніць хор народаў, воінаў сваіх, святых і зраненых, рыцараў сумлення і свабоды. Вось адсюль гэты выраз, што Быкаў рыцар сумлення і свабоды. І гэта дастаткова, ну, пераканаўчае меркаванне, таму што Быкаў ва ўсіх вельмі часта у інтэрв'ю, у размовах, у дзённікавых запісах, у лепшых сваіх творах ён выяўляў гэтае вось жаданне сваё быць свабодным. Быкаў, які ведае, што такое сталінізм, што такое жыць у сталінскай вёсцы, калі голад і калектывізацыя цябе душыць за горла. Быкаў, які ведае, што такое жорсткасць уласнага камандавання падчас другой сусветнай вайны. Быкаў, які ведае, што такое, калі цябе душаць у 70-е гады, але ўжо не калектывізацыяй, не турмой, скажем так, а душаць цябе ўзнагародамі, медалямі, усім астатнім, але за гэта просяць быць лаяльным, за гэта просяць цябе падпісваць калектыўныя лісты, дзе ты, напрыклад, павінен асудзіць антысавецкую дзейнасць Сахарова і Салжаніцына, так? І ты не ведаеш, як тыя паступіць, калі гэтыя д'яблы цябе акружаюць, так спакушаюць. Быкаў ведае, што такое, калі ты не свабодны, і як это файна, як это трэба, як это цяжка захаваць творчую свабоду. І Караткевіч гэта ведаў. Праўда, Караткевічу ад Быкава больш пашанцавала. Быкаў усё ж такі пісаў пра, ну, як бы рэальнасць, пра вайну, пра тое, што было. Караткевіч свядома уцякаў у зону казкі. Нават яго гістарычныя раманы, эпічныя раманы, вось тыя ж самыя каласы пад сярпом тваім, ці Хрыстос, які прызямліўся ў гародні, гэта ўсё-такі гістарычныя казкі. Это фантазіі на тэму. І там да сябе асабліва ніхто і не чапляецца. Вось. Таму ён сябе як бы такім чынам ратаваў. Вось. А ягонае вызначэнне Быкава, рыцар сумлення, рыцар свабоды, гэта абсолютна дакладнае. Больш дакладнае, чым калі, ну, Быкава называлі апосталам нацыі, таму што, ну, Быкаву самому гэтае вызначэнне, ну, не вельмі падабалася, скажам так. Вось. Ідзем далей. Што ў нас адбывалася далей? Ну, а далей пагаворым акурат пра тое, як Уладзімір Семёнавіч быў у Маскве, што там новага ў яго было, з кім ён сустрэўся. Ну яшчэ трэба, конечно, зазначыць, што Караткевіча не толькі лаялі, але Караткевіча яшчэ стараліся як бы, ну, крыху так высмейваць, крыху так піць з яго. Быў, напрыклад, Мікола Хведаровіч, вядомы пісьменнік, сатырык і публіцыст, які не ўзлюбіў творчасць Владзіміра Семёнавіча і ў сваіх допісах стараўся яго, напрыклад, ну так неяк пасмяяцца з яго. І я вам мінулы раз чытаў верш Караткевіча, як размаўляюць звяры і птушкі, пра тое, што ты там закаханы ў жыццё і ў кожную мушку, і табе добра, і ты хочаш зразумець, як гавораць жабы, як спяваюць пеўні, як там усё ў продзе адбываецца.
І Хведарович пад псеўданімам Себасцян Старобінскі пачынае паводле Караткевіча высцёбваць гэты верш. Вось. Хведарович увогуле любіў пісаць пародыі на пісьменнікаў. Яго нават у 34 годзе выйшаў зборнік «Ха», дзе ён пісаў пародыі на Змітра Астапенку, на Андрэя Александровича, на юнага Петруся Броўку, на Цішку Гартнага, на многіх іншых беларускіх пісьменнікаў, Алеся Звонака. І, дарэчы, 90% з гэтых пісьменнікаў затым былі арыштаваныя, а 80% знішчаныя. Вось. І сам Хведарович сядзеў у лагерах, але нават пасля таго, як ён выйшаў з лагероў, чуццё такое гумару своеасаблівае і жаданне знайсці смешнае у творах калег яго не пакідала. Ягонай цяпер жа ахвярай быў малады Владзімир Семёнович Караткевич. Караткевич, дарэчы, на гэта крыўдзіўся, потому что Караткевич, хотя и сам любил гумор, сам любил сатыру, сам любил так посмяяться, але он до своих твораў ставіўся вельмі і вельмі і вельмі даткліва. Вельмі і вельмі і вельмі так, вось я б сказал бы, ну, нельга было смяяться з твораў Караткевича, скажем так. Таму з Хведаровичам у іх былі вельмі і вельмі такія своеасаблівыя адносіны. Жнівень 59-го года, калі ізноў жа это актыўная вучоба ў Маскве, у яго пачынаецца праца над яго эпахальным творам «Каласы пад сярпом тваім». «Каласы пад сярпом тваім» — першы наш мастацкі твор, дзе арыстакратыя паказаная у нас не толькі як некая адмоўная з'ява, а ўпершыню Караткевіч в гэтым рамане паказаў арыстакрата станоўчым, што беларусы яны былі шляхтай не толькі той шляхтай, якая прыгнятае сялянства, але і шляхтай нацыястваральнай. У сям'і Алеся Загорскага у іхніх багатых дамах гучала беларуская мова, захоўваліся нацыянальныя традыцыі, былі цэлыя карцінныя галерэі, дзе былі змешчаныя творы лепшых заходнееўрапейскіх мастакоў, напрыклад, там творы Маньяскі, творы Гоі, творы Брэйгеля ці шмат каго яшчэ. Ён стварае казку пра беларусаў 19 стагоддзя, як і пра нацыю багатых, уплывовых, шляхетных, арыстакратычных асоб, у якіх все ёсць, якія мараць толькі пра адно — незалежнасць ад расійскай імперыі. Магутны роман па сваёй сіле, магутны роман па сваім размаху, дзе цудоўна пераплятаюцца, як той дзівоснай сімфоніі, самыя розныя ноткі. І высокапафасныя патрыятычныя, і тэмы кахання, прытым кахання з жарсцю, са страсцямі такімі проста серыяльнымі, і баявічныя тэмы, і гумарыстычныя. Там ёсць усё тое, што падабаецца. І калі гэты раман затым выйшаў у 68 годзе, то Караткевіч рэальна стаў каралём беларускай прозы. З другой паловы 60-х гадоў, з пачаткам ужо царавання ў Маскве Леаніда Ілліча Брэжнева, у Караткевіча пачаўся рост. Это не было звязана, што Брэжнеў пачаў кіраваць. Ну, можа, толькі ў тым сэнсе, што Брэжнеў, калі прыйшоў да ўлады, пачаў, у адрозненне ад Хрушчова, рабіць пэўныя паслабленні. Брэжнеў любіў кіно, і таму не такая была ўжо лютая цэнзура, як пры познім Хрушчове. Брэжнеў ўжо мала ўвагі ўдзяляў мастакам, і таму асабліва там ужо абстракцыяністаў, авангардыстаў так ужо моцна, як пры Хрушчове, не ганялі. Вось. Мы кажам пра ранняе цараванне Брэжнева. Брэжнеў даў свабоду пэўную сялянам, і зноў можна было мець прыватныя сядзібныя ўчасткі, а Хрушчов это не дазваляў рабіць, скажем так. Таму і ў гэты самы час Караткевіч з вялікай радасцю зноў вярнуў усё тое, што яму падабалася больш за ўсё на свеце. Гістарычны казачны раман. І ён яго даў. А першую кнігу аформіў Арленка Шкурэвіч, які неаднаразова вяртаўся да творчасці Караткевіча, хаця яны канфліктавалі. Караткевічу не вельмі падабалася тое, што Кашкурэвіч малюе так крыху схематычна, агульна, што для Кашкурэвіча галоўнае менавіта толькі яркі вобраз, а Караткевіч, які любіў падрабязна апісваць жыццё сваіх герояў, якому было важна апісаць падрабязна, што яны елі, што яны пілі, якія карціны іх віселі, якой зброй яны карысталіся. Яго раздражняла, што Кашкурэвіч з брэйгелеўскай дакладнасцю не вымалёўвае ўсе гэтыя дэталі.
Бо Караткевічу было важна, калі ў дзікім паляванні караля Стаха, скажам, гэтае самае дзікае паляванне скача на дрыгганах, старадаўняя парода вялікая коняў, якія былі распаўсюджаныя падчас вялікае княства літоўскага. Баявы конь, здаровы, вялікі, з тоўстай шкурай такі, вось, які, дарэчы, выяўлены на гербе пагоня. І калі яму было важна, каб канкрэтна гэтую пароду мастак намаляваў, конечно, яго злавала, што Кушкарэвіч робіць агульны вобраз каня. Вось. І эта вот агульнасць, яна была не даспадобы нашаму герою, і таму яны канфліктавалі. Хаця Кашкурэвіч неаднаразова ствараў ілюстрацыі да твораў нашага героя, скажем так. Вось. Таму дзікае паляванне караля Стаха. Адразу трэба сказаць, што і выходзіла яно вельмі драматычна. Не адразу яно выйшла ў 68 годзе, не адразу. Караткевічу навязалі Максіма Лужаніна, старога паэта узвышаўца, вось, які павінен быў дапамагчы пісьменніку адрэдагаваць усё, падчысціць, каб цэнзура не дакалупалася. Але Караткевіч яго не паслухаў, і Лужанін пакрыўдзіўся. А калі гэты раман выйшаў і затым перакладаўся на расейскую мову, каб выйсці ў Маскве ў 74 годзе, то таксама амаль немагчыма было яго выдаць, таму што расійскія рэдактары, расійскія рэцэнзенты, расійскія культурніцкія дзеячы не маглі дапусціць, каб як это так, што беларусы, што ў беларусаў таксама свая арыстакратыя, то беларусаў свае супергероі. Гэта ў нас, у рускіх оно павінна быць. Это мы маем права мець сваіх там Тургеневых, якія апісваюць цудоўную арыстакратыю, свайго Льва Толстога з вайной і мірам. А ў беларусаў не, хай будуць сяляне, калгаснікі, там, кіць партызаны, і хопіць на гэтым. І таму іншую альтэрнатыўную Беларусь яны, можна сказаць, не хацелі бачыць. Але дзякуючы заступніцтву вучонага Міколы Улашчыка, які напісаў станоўчую рэцэнзію, гэты раман усё ж такі з'явіўся і па-расейску, это было вельмі важна. Таму што калі цябе перакладаюць на расейскую мову, ты выходзіш у Маскве ў цвёрдай вокладцы, твая кніга, то тады цябе чытаюць все там, і Расія, і Грузія, і Азербайджан, і Украіна, усе рэспублікі Савецкага Саюза. Это было вельмі важна. І Караткевічу было важна, каб пра беларусаў, такіх смелых, моцных, файных, фізічна і маральна такіх непераможных, даведаліся ўсе, скажем так. Вось. У тым же 59-м знакавым годзе, калі ён вучыцца ў Маскве, калі ён пачынае пісаць «Каласы пад сярпом тваім», ён пачынае ствараць сцэнары. Першы наш вядомы кінасцэнарыст быў Анатоль Вольны, які ў канцы 20-х гадоў, пачатку 30-х пісаў сцэнарыі да прыгодніцкіх фільмаў, да дакументальных стужак, да дэтэктываў, вось. А затым наступным вядомым сцэнарыстам быў менавіта Владзімір Караткевіч. Ён, дарэчы, пачатку ў 60-м годзе ён паступіў і вучыўся далей на сцэнарных курсах у Маскве. Ён стаў прафесійным кінасцэнарыстам. І ён шмат тварыў сцэнарыяў для не толькі мастацкіх фільмаў, але і для дакументальных стужак, для тэлевізійных стужак, для шмат чаго яшчэ, чаго нават у кінапошуку мы не знойдзем. Але гэта добра аплочвалася, і ён за гэта жыў. І, дарэчы, афіцыйна скончыўшы працаваць настаўнікам у 58 годзе, ён затым стараўся больш нідзе не працаваць афіцыйна, быць свабодным у правым сэнсе этого слова, а зарабляў сцэнарамі, раз, і зарабляў затым сваёй літаратурнай творчасцю. Яму это ўдавалася, таму што камерцыйна у яго было ўсё вельмі, што называецца, добра. Яго куплялі і гэтак далей. Але 59 год это не толькі новае пачынанне. 59 год, 21 верасня, гэта была і трагедыя для яго. Як вы бачыце по этому слайду, памірае яго бацька Семён Тимофеевич Караткевич. І ў ліме мы бачым, што праўленне Саюза пісьменнікаў выказвае глыбокае спачуванне паэту Владзіміру Караткевічу з прычыны спаткаўшага гора смерці бацькі. У сваёй кнізе «Лісце каштанаў», не «Лісце каштанаў», а «Леаніда не вернуцца да зямлі», дзе Караткевіч апісвае сваё жыццё ў Маскве. Ён піша пра то, як ён даведаўся ў Маскве, што памёр яго бацька. І як я паказаў, прыгожы, высокі, справядлівы, фізічна моцны мужчына.
які за вонкавай суровасцю якога хавалася і дабрыня, хавалася і спагаднасць, хавалася і шчырасць, і лепшых сваіх арыстакратаў ён спісваў са свайго таты. І калі Караткевіч даведаўся, яшчэ яму даслалі тэлеграму, што бацька цяжка хворы, прыязджай, ён кінуў усё, ён з Масквы паехаў у Оршу, каб застаць бацьку, і не паспеў. Бацька ўжо памёр. Ад бацькі яму застаўся вось гэты гадзіннік, які затым Владзімир Семёнович бярог, які быў заўсёды пры ім, скажам так. І пасля гэтага ён вярнуўся ў Маскву, ён нічога не рабіў, ён піў, ён быў у прастрацыі, ён быў у сапраўднай дэпрэсіі. Ратавала яго толькі тое, што ён актыўна пачаў, от я вас падмануў, не ў 60-м, а 58-м годзе, што ён актыўна, не, у 60-м, ён актыўна пачаў вучыцца далей на сцэнарыста. Вось документ, што 3 лістапада 60-го года, вышэйшыя сцэнарныя курсы, гэта яго, скажам так, ну, трымала ў тонусе. Ён заўсёды казаў, калі у вас некая бяда, у вас некая трагедыя, ратуйцеся толькі працай. Ратуйцеся толькі працай, і тады штосьці у вас атрымаецца, і тады штосьці будзе добрае. Вось. Пра ягоную бытнасць у Маскве у яго быў цудоўны раман «Леаніды не вернуцца да зямлі». Гэты раман ён хацеў выдаць асобнай кніжкай у 63-м годзе, і кніга павінна была складацца з аднайменнага рамана і з яго першага гістарычнага дэтэктыву «Дзікае паляванне караля Стаха». Але гэтае, падкрэслю, быў позні Хрушчоў, было змаганне зусім не савецкім, было змаганне зусім нацыянальна яркім, і таму кніга была рассыпаная, кніга гэтая не выйшла, і выйшла пры Брэжневе, пры познім Брэжневе ў 82-м годзе пад назвай «Нельга забыць». Это цудоўны раман, раю вам яго прачытаць. «Леаніды не вернуцца да зямлі» альбо «Нельга забыць», дзе ён піша пра сваю бытнасць у Маскве, дзе ён піша пра тое, што ён там рабіў, чым ён захапляўся. Так, вот цудоўны раман чытала, гаворыць нам вось спадарыня адна. Вось так, сапраўды файны раман. І ён такі ярка меладраматычны, бо ён там апісвае сваё каханне. Ён апісвае каханне да выкладчыцы па гісторыі мастацтваў Ніны Молевай. І там жарты на ўзроўні проста праўдзівага якога-небудзь, ну, калі не мексіканскага серыялу, то хай будзе які-небудзь там іспанскі серыял ці што. Я кажу ў добрым сэнсе гэта слова. Вось. У рамане таксама, які важны момант, там шмат што ёсць. Там ёсць і меладрама, там ёсць і секс, і эротыка, і там ёсць і гісторыя, і нашы нацыянальна-вызвольныя памкненні. Ён шматслойны, што называецца. Тэма кахання, якая зверху, яна як бы, ну, такая, як прыправа, каб мы елі, і ой, нам смачна. А змест там у іншым. Героі там, напрыклад, гавораць пра такога вучонага, які жыў у Чэхіі. Вось, Ганка, Вацлаў Ганка. Героі разважаюць пра Вацлава Ганку, а Вацлаў Ганка гэта унікальны быў чэшскі філолаг, паэт і дзеяч нацыянальнага адраджэння, вядомы тым, што ён склаў фальшывыя рукапісы, зеленагорскія і календворскія рукапісы, фальшывыя, дзе апісаў альтэрнатыўную гісторыю Чэхіі, дзе апісаў, якія чэхі магутныя, як яны перамагалі, як яны змагаліся. І калі ў 19 стагоддзі чэхі як нацыя займаліся сваім станаўленнем, гэтыя падманныя рукапісы натхнялі многіх, і многія пераходзілі менавіта з уплыву нямецкага у сваё роднае поле. І Караткевіч гэтым кажа, што можна маніць, калі гэта ідзе на нацыястваральныя рэчы. І сам Караткевіч гэтым жа займаўся, выдумляючы унікальных арыстакратаў беларускамоўных, выдумляючы нашы цудоўныя там звычаі, дзядзькаванні, скажам так, і правільна рабіў, таму што гэта натхняе, і ты сам у жыцці хочаш быць такім жа. Ну, а на фотаздымку мы бачым, што ў нас адбывалася ў канцы 62-го года. Это акурат той самы Мікіта Сергеевич Хрушчоў, які прыйшоў на выставу авангардыстаў, які пачынае граміць усё, што не ёсць сацыялістычны рэалізм, і які пачынае казаць, што трэба вяртацца толькі да сацыялістычнага рэалізму. Ну, а гэта Ніна Молева, каханне Караткевіча, якая была старэйшая за яго на 4 гады і якая выкладала на вышэйшых курсах гісторыю мастацтва.
і ён яе закахаўся, у яго былі жарсці да яе. І ён, калі верыць кнізе, у іх там была яна была замужам, але ў іх была і не толькі платанічныя адносіны, але і фізічныя, у іх быў раман. Ён хацеў вырваць яе з абдымкаў мужа, які быў уплывовым мастаком і арганізатарам выстаў. І, дарэчы, першая знакамітая выстава на манежы авангардыстаў — это муж Молева яе арганізаваў. І он хацеў вырваць з гэтага асяроддзя і хацеў, каб яна была з ім, каб яна паехала з ім у Оршу, каб яны там ледзьве не ў шалашы жылі, бо каханне важней, чым розныя там даброты. Але Ніна Молева не магла кінуць свайго мужа, таму што муж быў багаты, муж быў уплывовы, і у іх была цудоўная кватэра ў цэнтры Масквы, недалёка ад помніка Маяковскага. Вось, у іх усё было файна. Навошта Молевай кідаць мужа, калі нейкі чарговы каханак, а Караткевіч хутчэй за ўсё быў проста чарговым, штосьці ад яе там хоча. Это прыклад карціны яе мужа, такі крышачку другасны экспрэсіянізм, які нічога пад сабой не мае. Вось. І сама Молева выказвалася пра Караткевіча, напрыклад, у тым жа 18 годзе дастаткова так, ну так. Казала, што ён быў такі грубаваты, што, канешне, у іх ніякага раману не было, ён усё навыдумляў, скажам так, і твор яго нельга забыць, яна наогул не чытала, таму што она не разумее беларускай мовы, скажам так, вось. Але нерваў яна ў яго ўзяла дастаткова. У тым сэнсе, што ну ён нават хацеў заселіцца, ён нават хацеў сябе забіць. Ну, прынамсі, герой Караткевіча, яго лірычны герой, марыў пра гэта, хацеў нават памерці, таму што ну каханне проста магло ператварыць яго ў такога бязвольнага раба. І это было вельмі вельмі вельмі, конечно, для яго драматычна. З аднаго боку, Молева адкрывала для Караткевіча хараство там старадаўняй расійскай архітэктуры, там ён, дзякуючы ёй, зразумеў геній там Андрэя Рублёва, Феафана Грэка, дзіва на Нерлі ён склаў верш пра гэтую прыгожую цэркву. Менавіта Молева яму расказала пра Гераніма Боска і пра Брэйгеля. Але затым Караткевіч пісаў, што мне абыякавы яе лёс, і ненавісная она сама, хлуслівая, подлая, якая звыкнулася да пакланення, карыслівая, подла разважлівая, праніжаючая ўсё лепшае на свеце, якая здраджвае сябрам і бярэ ўсё, што ёй хочацца, і кідае гэта, калі зменіцца патрэба. Ну, яна хацела добра жыць. Чаму не? Вось. І з Караткевічам звязвацца она не хацела. Таксама мела права. Вось. Скажем так, Караткевич ад яе ратаваўся творчасцю. У гэты час он піша аповесць, дзівосная аповесць «Сівая легенда», якая затым ператворыцца ў оперу. Дарэчы, Караткевіча як ніякаму нашаму пісьменніку шанцавала на тое, што яго любілі, яго творы любілі ператвараць і ў оперы. Это «Сівая легенда», это «Дзікае паляванне караля Стаха», прытым «Дзікае паляванне» ў двух варыянтах опера. Першы варыянт Уладзімір Солтын напісаў, і шыкоўная была опера у канцы 80-х гадоў. Другі варыянт «Дзікае паляванне» паўтары гады таму назад напісала Вольга Падгайская, скажем так. Валерый Мазынскі ставіў яго п'есы. Вось. Пташук зняў «Чорны замак Альшанскі», Міхаіл Пташук у 83 годзе. Рубіншык зрабіў фільм, Рубіншык зрабіў фільм «Па дзікаму паляванню» ў 79 годзе, так? А рэжысёр Бычкоў, калі не памыляюся, экранізаваў Хрыста, які прызямліўся ў гародні. Так што яму ў гэтым плане шанцавала. Яго любілі ставіць і ператвараць яго творы і ў кіно, і ў тэатр, і ў оперу там, і гэтак далей, скажам так. Вось. Што ж у яго было далей? Зараз паглядзім. Далей змаганне з Молевай. Вось імкненне ператварыцца ўжо не ў паэта, а ў празаіка. І на вялікі жаль, гэта ў яго не атрымалася. Вось. Паралельна ён імкнецца пісаць не толькі прозу, не толькі вершы, але яшчэ і пародыі. Напрыклад, ён пасмеў зрабіць пародыю на Міколу Садковіча. Быў такі тады вельмі папулярны кінадраматург, кінарэжысёр, заслужаны дзеяч мастацтва ў БССР.
аўтар гістарычных раманаў, все пісаў па-расейску, хаця быў беларусам, і пісаў пафасныя псеўдатворы, скажем так, у тым ліку сцэнар да фільма «Я, Францыск Скарына», альбо повесть о ясным стахоре. Ніхто не смеў на яго нічога казаць, таму што ён займаў свой час адказныя пасады, быў міністрам кінематаграфіі, быў і намеснікам міністра культуры, узначальваў рускую секцыю Саюза пісьменнікаў Беларусі, але Караткевіч высцебаў яго, гэтага аўтара сцэнараў да Міколкі паравоза. Такі наш быў фільм пра сыценькага такога Міколку, такі наш Рэмба, так, які змагаецца там падчас грамадзянскай вайны з самымі рознымі ворагамі. А які быў аўтарам сцэнараў да Я, Франціска Скарыны, дзе малады Олег Янковскі іграў наша першадрукара, і ці ведаў ён увогуле, каго ён іграў, што за вобраз ён ствараў, скажем так. Вось, ён яго высцёбываў, таму што не любіў Караткевіч, афіцыёз, не любіў Караткевіч тых пісьменнікаў, якія нічога для Беларусі не рабілі, якія не стваралі культ з Беларусі, якія не рабілі Беларусь цікавай для іншых. Наколькі не любіў Садковіча Караткевіч, настолькі ж, напрыклад, любіў вельмі моцна Яна Баршчэўскага і шкадаваў, што той час, калі жыў Караткевіч, то творы Яна Баршчэўскага не перакладаліся на беларускую мову. Нагадаю, што Ян Баршчэўскі, беларуска-польскі пісьменнік сярэдзіны 19 стагоддзя і рамантык, ён быў аўтарам дзівоснай. Гэта быў па сутнасці такі духоўны брат Караткевіча. Таму што як і Караткевіч, Баршчэўскі імкнуўся ствараць, паказваць новую Беларусь і здзіўляць Еўропу новай Беларусю. Таму што, як мы памятаем, до Баршчэўскага ніхто не апісваў з паўночную Беларусь, Беларусь полачыны, такой некай таямнічай, казачнай, містычнай, дзе ёсць русалкі, курузлікі, ведзьмакі, там чэрці, там, дзе пад возерам розныя шатаны, белыя сарокі лётаюць, так? Такое толькі маглі браты Грым пісаць пра сваю любімую Нямецчыну. Такое мог пісаць Шарль П'еро. Такое маглі пісаць ангельскія пісьменнікі, містыкі, так? Такое мог пісаць Эдгар Алан По. Але ў Беларусі не. Это была такая мілая краіна, дзе нічога не адбывалася. А Баршчэўскі ператварыў яе ў нешта незвычайнае. І таму Караткевіч, натхняючыся Баршчэўскім, ён стараўся таксама здзіўляць. І, конечно ж, у 60-е гады Караткевіч часам таксама вымушаны быў, быццам бы ісці на некую кан'юнктуру. Нагадаю, што амаль усе, можа быць, за выключэннем Міхася Стральцова, там, ці яшчэ таго-сяго з пісьменнікаў, там, за выключэннем Алексея Пысіна, але амаль усе равеснікі Караткевіча, амаль усе прадстаўнікі філалагічнага пакалення, выдатныя, многія геніяльныя, многія проста таленавітыя пісьменнікі. Згадаю там Рыгора Барадуліна, Ніла Гілевіча, Анатолія Вярцінскага, Геннадзя Бураўкіна, так? І многіх іншых там. Амаль усе яны цудоўна скарыстоўвалі той час, у якім жылі. Кожны з іх стварыў сваю дастатковую колькасць вершаў пра камсамол, пра Леніна, пра сваенне цалінных земляў, пра Че Гевару, там, пра то, якая Амерыка нядобрая, а якія нашы піянеры файныя, так? Кожны. І за гэта яны ж добра мелі. Яны мелі і аклады, яны мелі і кватэры. І ў далейшым хтосьці з іх меў паездку ў складзе дэлегацыі ААН у ЗША, і гэтак далей, гэтак далей. Вось. Караткевіч жа быццам бы таксама напісаў адзін такі кан'юнктурны вершык пад назвай «Ленін калыша дзіця». Але калі гэты вершык чытаць, то тут ні слова няма, што гэта Ленін, проста нейкі дзіўны чараўнік з'явіўся, супакоіў дзіця, якое плакала, там, расказаў яму, што ўсё ў нас будзе добра, ўсё ў нас будзе файна, не плач, і так жа ў туман зыходзіць. Это падстаўляе любое прозвішча. Это можа быць Каліноўскі калыша дзіця, там, ці які-небудзь іншы наш герой, скажем так. Вось. Таму Караткевіч, нават калі быццам бы згадаваў нешта савецкае, кан'юнктурнае, ён хітрэй быў, бо ён не хацеў зусім прадавацца. Ён, як і Быкаў, хацеў быць незалежным і свабодным.
Вось і ў сваіх творах ён таксама быў такім. Вось. Адзін з самых маіх любімых твораў Караткевіча — это тэма свабоды. Гэта быў твор, які ён, выдаў у сваім трэцім зборніку, а трэці зборнік ужо быў першы зборнік прозы «Блакіт і золата дня». Это быў твор пад назвай «Пыласос». Ён яго пісаў у маі-чэрвені. Вось. І гэта быў унікальны твор, «Пыласос», альбо, далейшая назва была «Як звяргаюцца ідалы». І вось гэта для мяне адзін з самых важных твораў Караткевіча. Гэта гісторыя пра сям'ю, дзе маленькая дзяўчынка, якой год і 9 месяцаў, якая шчырая, даверлівая, але якая вельмі любіць, калі яна на дачы, вельмі любіць залазіць у ягады, вельмі любіць ласавацца імі. А маме гэта не падабаецца. Мама хоча, каб дзяўчынка была паслухмяная. І калі мама ўбачыла, што дзяўчынка баіцца пыласоса, калі пыласос працуе, яна пачынае сваю дачку палохаць гэтым пыласосам скрозь. Не ідзі туды, там пыласос, не рабі гэта, там пыласос, не рабі тое, там пыласос. І дзяўчынка баіцца. А галоўны герой, родны брат гэтай маці, кажа ёй, што ну не палохай дачку, ну што гэта такое? Нельга так рабіць. Але мама адмахваецца, кажа, што не замінай выхоўваць дзіця. І так гэта дзіця ў такім страху гэта і так і выхоўваюць. І затым раптам, да, ён кажа, не смее палохаць, а сам тады глядзі за ёй увесь дзень, на ёй скура гарыць, ля-ля-ля. Ты не ты ёй маці, а я і мне меркаваць. Вось, і ёй усё кажуць: не хадзі туды, не рабі гэтага, не рві таго, пыласос, пыласос, пыласос. І проста невыносна. Дарослы і той бы з'ехаў з глузду ад такога. А тут жа маляўка. Дзядзька сядзіць і думае: у кожнага ёсць свой пыласос. І гэты пыласос робіць з разумнай, гордай, прыгожай істоты, створанай для радасці і мастацтва, пакорлівую жывёлу. А сад такі прыгожы, столькі ім нябачных пладоў, столькіх хмызнякоў і травяных зараснікаў. Ідзі па ім, тупай, пакуль яшчэ слабымі нагамі, а ягады такія празрыстыя, такія сагрэтыя сонцам. Сонца пранізвае іх на вылёт, нараджаючы ў каламутнай глыбіні невыразныя контуры семачак. Куст кліча да сябе, як дрэва пазнання: ідзі ж, ідзі, пыласос. Вось пра што гэты твор, пра тое, што любы страх ператварае нас у пакорлівую жывёлу. Твор гэты напісаны быў, калі ўжо пачынаюцца замаразкі, калі ўжо Хрушчоў і нашыя беларускія хрушчовы крычаць на нашу інтэлігенцыю: пыласос, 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 ператвараючы яе ў пакорлівую жывёлу. Іншы пісьменнік, той же, напрыклад, Быкаў, які быў дастаткова трагічным па сваім успрыняцці, так бы завяршыў бы гэты твор, што чалавек і ператвараецца ў пакорлівую жывёлу. Але Караткевіч быў вялікім аптымістам. Вялікім аптымістам. У канцы дзяўчынка сама пераадолевае страх. У канцы дзяўчынка ідзе ўсё-такі ў гэтыя кусты, перамазваецца туды, ўсё. Там радасная, яна ўзяла ягады з парэчкі, она ўбачыла, што ніякага пыласосу няма. Яна пераадолела страх, она перастае баяцца. І тут дзядзька не вытрымлівае. Ён хапае за рукі, шалёна цалуе ў брудныя лапкі, ў шчокі, ў хітрыя вочы: дачушка ты мая, дзіця ты маё чалавечае. Чалавек у год з дзечым пераадолеў страх. Цяпер ім ужо маніпуляваць нельга. Вось пра што творчасць Караткевіча. Вось пра што ён пісаў свае казкі, пра што ён складаў вершы, пра што ён ствараў свае вялікія раманы, невялікія апавяданні і файныя аповесці. Пра тое, каб мы не былі запалоханай жывёлай. Караткевіч запалоханай жывёлай не быў. Галоўнае, паўтаруся, каб і мы такімі не былі, а былі свабоднымі. Вот на гэтым, я думаю, можна завяршыць нашу лекцыю пра Уладзіміра Семёнавіча Караткевіча.